Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Настя Печанькова. 46 беларусаў прыехалі прагаласаваць на гэтак званых выбарах за мяжы. Прынамсі, так сцвярджае старшыня ЦВК Ігор Карпенко. Сёлета беларусы, якія стала жывуць за мяжой, маглі прыняць удзел у гэтак званых выбарах толькі непасрэдна прыехаўшы ў краіну. Выбарчыя ўчасткі для іх адкрылі ў Мінску і ўсіх абласных гарадах. Пастанову не ствараць месцаў для галасавання за мяжой у МЗС тлумачылі эпідэмічнай сітуацыяй і скарачэннем дыпламатычных прадстаўніцтваў. Гэткім чынам ведомства пазбавіла права голасу сотні тысяч сваіх грамадзянаў. Тым часам у ЦВК пахваліліся вынікамі 4 дзён дэтэрміновага галасавання. Маўляў, яўка склала рэкорднае амаль 36%. Лідерам застаецца Берасцейская вобласць, дзе нібыта прагаласавалі больш за 37%. Апошнім ідзе Мінск з яўкаю больш за 33%. У Беларусі пачалі глушыць інтэрнэт. Частка карыстальнікаў паведамляе пра яго запавольванне. Таксама ад заўтра немагчыма будзе зайсці на беларускія сайты з-за мяжы. Інфармацыйная заслона будзе дзейнічаць ажно да вечара 27 студзеня. Абмежаваць доступ да серверу даручыў хостинг-правайдерам аператыўна-аналітычны цэнтр пры адміністрацыі Лукашэнкі. Там патлумачылі гэтыя меры, цытата, пагрозы для інфармацыйнай інфраструктуры і інфармацыі, што апрацоўваецца з іх выкарыстаннем. Пры гэтым захада будзе датычыцца не ўсіх сайтаў, а толькі тых, што размешчаныя на віртуальным хостынгу. Гэта прыкладна 90% ад усяго байнету. Раней шэраг экспертаў азначаў, што абмежаванні могуць увесці і ў іншы бок. Пра тое сведчыць гэтак званая планавая праца Белтэлекома, падчас якіх у краіне не працаваў YouTube і іншыя папулярныя месенджеры. Выказацца супраць гэтак званых выбараў і паказаць сваю салідарнасць Святлана Ціхановская заклікала беларусаў замежжам да ўдзелу ў пратэставых акцыях 26 студзеня. Дарагія беларусы і беларускі, ужо ў гэтую нядзелю 26 студзеня пабачымся ў Варшаве. Я вельмі вас усіх чакаю і да сустрэчы. Дэмакратычная лідарка возьме ўдзел у варшаўскім форуме «Беларусы годныя лепшага». На мерапрыемстве чакаюцца дыскусіі на актуальныя для беларусаў палітычныя і сацыяльныя тэмы, а таксама музычныя выступы. Акрамя Польшчы, імпрэза запланаваная яшчэ прынамсі ў 6 іншых гарадах свету. У Славакіі адбываюцца шматтысячныя пратэсты. Дэманстранты выступаюць супраць прарасійскай палітыкі прэм'ер-міністра краіны Роберта Фіца. Акцыі пратэсту ахапілі больш за 20 гарадоў. Найбуйнейшыя з іх адбываюцца ў сталіцы Славакіі Братыславе. Там, па падліках арганізатараў, на вуліцы выйшла каля 60 тысяч асобаў. Пратэстоўцы патрабуюць адстаўкі Роберта Фіца, а таксама спынення пераарыентацыі краіны на Расію. У руках дэманстрантаў можна было заўважыць транспаранты з лозунгамі «Славакія – гэта Еўропа» і «Фіца у Расію». Я проста праходзіў міма, але хачу крыху падтрымаць гэты пратэст, таму што я хачу, каб Славакія пазбавілася ад гэтага прарасійскага ўрада, бо яны сапраўдныя ворагі Славакіі і яе народа. Я прыходжу на акцыю пратэсту «Славакія Еўропа», каб паказаць, што мы не хочам быць з Расіяй. Мы хочам быць у еўразвязе, мы хочам быць у НАТО і хочам працягваць дапамагаць Украіне. Тым часам прэм'ер-міністр назваў пратэсты спробай дзяржаўнага перавароту, у арганізацыі якога, на думку палітыка, удзельнічаюць замежныя эксперты. На украінска-беларускай мяжы з'явіліся бел-чырвона-белыя перадвыбарчыя білборды. Іх усталявалі беларускія добраахвотнікі сумесна з ЗСУ. Білборды знаходзяцца на пунктах пропуску з Беларусі ў Валынскай і Жытомірскай вобласцях. На іх намаляваныя выявы добраахвотнікаў і размешчаны надпіс «Жыве Беларусь» і «Я зрабіў свой выбар». Фотаздымкі плакатаў выклаў у сваім тэлеграм-акаунце украінскі журналіст Андрэй Цыпліенка. Зразумела, што аўтары плаката напярэдадні выбараў у Беларусі заклікаюць зрабіць правільны выбар. У Беларусі пашырылі спіс забароненай літаратуры. Міністэрства інфармацыі ўнесла ў чорны спіс 30 друкаваных выданняў. Сярод іх раман Чака Паланіка «Калыханка». У чорны спіс таксама трапіла дакументальнае даследаванне амерыканскага гісторыка Энн Эпплбаум «Гулаг», прысвечанае палітычным рэпрэсіям у Савецкім Саюзе. Творы Ханьі Янагіхары «Маленькае жыццё» і «Да самага рая». Кніга Костуся Цверкі «На скрыжалях вякоў». Гістарычныя творы. Цяпер у абноўленым спісе 65 выданняў. Усе яны, на думку чыноўнікаў, могуць нанесці шкоду нацыянальным інтарэсам Рэспублікі Беларусь. У Міністэрстве інфармацыі папярэджваюць, што гэтыя кнігі забаронена распаўсюджваць на тэрыторыі нашай краіны. Тых прадаўцоў, хто парушыць забарону, будуць пазбаўляць ліцэнзіі. У Камяніцкім раёне на пажары загінулі 3 асобаў. Іхныя целы знайшлі працаўнікі МНС падчас ліквідацыі загарання.
Інцыдэнт адбыўся ў вёсцы Кашчанікі ў прыватным доме. Як паведамляе следчы камітэт, адна асоба выжыла. Ведомства разглядае некалькі версій узнікнення пажару. У тым ліку неасцярожнае абыходжанне з агнём. Напярэдадні яшчэ адно ўзгаранне адбылося ў адным з інтэрнатаў Вілейкі. Як паведамляе прэс-служба МНС, гарэў пакой на другім паверсе будынку. Супрацоўнікі ведомства правялі эвакуацыю 27 асобаў. Аднаго мужчыну шпіталізавалі. Пра ягоны стан нічога не вядома. На гэтым я з вами развітваюся. Заахвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. А таксама чытаць Белсат у Тэлеграм. QR-код на вашых экранах. Усяго вам добрага і да сустрэчы.